На базе Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях займаюцца з дзецьмі пажарна-ратавальным спортам. Трэніроўкі пачаліся ў чэрвені і зараз іх наведваюць хлопчыкі і дзяўчынкі розных узростаў. Пра асаблівасці гэтага мала вядомага ў шырокіх колах віду спорту наш наступны сюжэт. Зусім нядаўна ў Шклоўскі раённы аддзел па надзвычайных сітуацыях прыйшоў малады супрацоўнік і прапанаваў кіраўніцтву адкрыць секцыю для дзяцей, дзе будуць займацца з юнымі шклоўчанамі пажарна-ратавальным спортам. Ініцыятыву падтрымалі, да таго ж у Шклове нічога падобнага раней не было. Пришел работать в Шкловский РЧС, и сам в спорте всю жизнь, можно сказать, и захотел, потому что нету здесь в Шклове такого, что-то новенькое ввести. И у нас министерство уделяет большое внимание этому, популяризации данного вида спорта. И поддержали и решили здесь открыть секцию пожарно-спасательного спорта. Мы объясняем тоже и правила пожарной безопасности, как себя вести, также и как действовать при данной ситуации, при чрезвычайных ситуациях. И хотим, чтобы привить, можно сказать, с детства, приучить их, и чтобы пришли работать, прежде всего, к нам в Шклоўскі районны аддзел па чрезвычайных ситуациях. Пажарна-ратавальны спорт, па сутнасці, гэта ўсё тое ж тушэнне пажару, толькі ў менш экстрэмальных умовах. Пад'ём па штурмавой лесвіцы ў акно вучэбнай вежы, пераадоленне 100-метровай паласы з перашкодамі, баявое разгортванне і шмат іншага. Але нягледзячы на складанасці, дзеці з задавальненнем наведваюць трэніроўкі, якія пачаліся яшчэ гэтым летом. Мы, в принципе, тренируемся, как тушить пожары. Мне обычно нравится лазать на лестницах и бегать 100-метровку. Для чего ты пришел именно в этот вид спорта? Я хочу стать пожарным. В детстве я видел, как тушат дом, который горел у меня на улице энтузиастов. И я загорелся идеей быть пожарным. Из-за того, что это благородная профессия. У сярэднім заняткі праходзяць 3 разы на тыдзень. Тэорыю і практыку спазнаюць у пажарнай часткі, дзе дзеці ўжо сталі пастаяннымі гасцямі. Трэніроўкі наведваюць не толькі хлопчыкі, але і дзяўчынкі. Я хожу на пожарный спорт где-то с июня. Я сюда хожу, потому что, это разнообразие, тут весело. Я никогда таким не занималась, да и просто мне нравится. Мне не очень нравится стереотип о том, что таким спортом должны заниматься только мальчики. То есть, мне нравится, я занимаюсь этим, почему нет? Падчас трэніровак выхоўваецца воля да перамогі. Хлопчыкі і дзяўчынкі вучацца перамагаць, пераадольваючы сябе. Гэта ўменне спатрэбіцца ім як у барацьбе са стыхіяй, так і ў барацьбе з жыццёвымі цяжкасцямі. Во-первых, это спорт, то есть это же полезно для здоровья. Но во-вторых, любой спорт полезен для чего-то. То есть тут и моторика, то есть и скорость, надо же